У Баранавічах у парку імя 30-годзе ў ЛКСМ сабралося каля 4 тысяч чалавек. Гэта не толькі жыхары горада і раёна, а таксама прадстаўнікі суседніх райцэнтраў. На імправізаванай сцэне перад тымі, хто прыйшоў на мітынг, выступіў старшыня баранавіцкага гарвыканкама Юрый Грамакоўскі. Магчымасць выказаць свае думкі наконт падзей у краіне і яе будучыні была і ў звычайных гараджан. Наша прекрасная Беларусь, я ее люблю, і мы ее никому не дадзім. За бацьку, за родину, за Беларусь! Мы вместе! Мы едины! За Беларусь! Сярод тых, хто прыйшоў у парк, былі і прадстаўнікі старэйшага пакалення і моладзь. Доўжылася акцыя ў Баранавічах больш за гадзіну. А гэта ўжо бяроза. Тут таксама сёння сабраліся прыхільнікі стабільнасці ў Беларусі.